Шановні сябры, шановні беларусы, віншую вас з тим, що сьогодні, 19 червня, ёсць юбілей великого Васіля Быкова. Якраз 100 гадоў тому назад на Ушаччыне, гэта гістарычная полачына, была вельмі великая ласка, тое, што нарадзіўся гэты великі беларус, класік беларускай літаратуры, волат беларускага адраджэння, фронтавец і фронтавік. Ведаеце, нават в гэты катастрафічны час для беларускага народа, калі ідуць рэпрэсіі в Беларусі, беларусы просто абавязаны сёння прыгадваць Васіля Быкова і не забывацца пра тое, што большасць яго жыцця таксама прыйшлося на вельмі цёмныя часы камуністычнага панавання і лукашэнкаўскай дыктатуры. Але ж нават пры камуністычным панаванні беларускі пісьменнік Васіль Быкаў, ён пісаў пра вайну, а не пра штучныя подзвігі камуністаў і чекістаў на гэтай вайне, як любіць рабіць прапаганда. І мы абавязаны Васілю Быкаву і тым, што менавіта дзякуючы яму пачала вяртацца в канцы 80-х гадоў беларуская мова в часы перабудовы, бо ён быў аўтарытетным для генсека Михаіла Горбачова, і тым, што наогул знік Беларускі народны фронт адраджэння, бо все памятаюць установчы сход, дзе створаны был аргкамітет. І трэба памятаць, што в цяжкім 1996 годзе менавіта Васіль Быкаў ачоліў аргкамітет пра правядзенне Дня волі. Таго Дня волі, з якога пачалась Менская весна 96 года, якая показала всему свету і в першую чаргу імперскай Москве, што у беларускага народа заўсёды хопіць сілу для того, каб змагацца за незалежнасць. Это дзень великого беларуса. Шановныя сябры, будьце годнымі гэтага дня. Слава Васілю Быкаву, слава Беларусі, жыве Беларусь!